Усіх вітаю, шаноўнае спадарства. Вы слухаеце першы беларускі гей-падкаст, і гэты выпуск выходзіць у межах праекта «Не маўчы пра сябе». У мінулым выпуску мы гаварылі пра тое, як цяжка ў сучаснай Беларусі бывае квір-людзям знайсці агульную мову са сваякамі. Наша псіхалагіня Аліна Бычкова расказала, як можна парадзіць сабе, калі цяжка знайсці разуменне ад уласнай сям'і, дзе шукаць апоры. А яшчэ Аліна тлумачыла, чаму камінг-аут – гэта не аднаразовае дзеянне, а доўгі працэс. Аднак мы з вамі не можам казаць пра які-кольвек псіхалагічны дабрабыт у сучаснай Беларусі толькі з пункту гледжання таго, прымаюць ці не прымаюць нас блізкія людзі. На вялікі жаль, квір-людзей могуць напаткаць нашмат больш жорсткія праблемы, чым непрыняццё бацькоў. У гэтым выпуску будуць апісанні гвалтоўных рэпрэсіўных практык, таму, калі ласка, слухайце з асцярожнасцю. У гэтым выпуску мы размаўляем з псіхалагіняй Тацянай, якая працуе з квір-людзьмі, і з кіраўніцай арганізацыі ТГ-хаус Алісай Сармант. А мяне завуць Дар'я Гардзейчык. Па маёй просьбе Тацяна запыталася ў сваіх знаёмых людзей з ЛГБТК+ супольнасці, якія застаюцца ў Беларусі, з якімі цяжкасцямі яны штодзённа сутыкаюцца. І я хачу агучыць некаторыя з іх. Праз тое, як выглядае маё цела, людзі бачаць мяне няправільна. Навіны робяць усё горш, надзей на лепшае няма. Мае сябры з'язджаюць з краіны, адчуваю сябе самотна. Падтрымка толькі ад псіхолага і ад камунікацыі з сябрамі ў інтэрнэце. Праблемы знайсці рамантычнага партнёра. Могуць здарыцца небяспечныя гісторыі. Вельмі баюся, што атрымаю адмову на камісіі. Праз гэта баюся звяртацца да лекараў і лекарак у прынцыпе. Баюся, што калегі даведаюцца, што я трансперсона. Баюся адказаў на прыёме на працу. Ужо сутыкалася з гэтым. Праблемы з банкамі пра змену пашпарта. З папярэдняй працы мяне звольнілі праз маю ідэнтычнасць. Ведаеце, мой мозг працуе нейкім такім чынам, што часта проста не ўпускае нейкую інфармацыю, якая падаецца мне занадта абсурднай і нелагічнай. Так я доўгі час ведала, што людзі з ЛГБТК+ супольнасцю ў Беларусі сутыкаюцца з ціскамі і рэпрэсіямі. Але я наіўна думала, што гэта звязана з іх дзейнасцю ў 2020 годзе ці з нейкімі удзеламі ў імпрэзах, а ідэнтычнасць становіцца толькі дадатковым фактарам ціску. Спадарства, я памылялася. ЛГБТК людзі ў Беларусі сутыкаюцца з ціскам і рэпрэсіямі толькі за тое, што яны ЛГБТК+ людзі. І пратэсты, удзел у якіх-кольвек імпрэзах тут ні пры чым. На пачатку 2026 года ТГ-хаус выпусціў вялікую справаздачу-маніторынг пра стан ЛГБТК+ супольнасці ў Беларусі ў 2025. І зараз я вам перакажу асноўныя тэзісы. Першае. Заканадаўчая дыскрымінацыя. Беларускія ўлады ухвалілі законапраект адміністратыўнай адказнасці за прапаганду гамасексуальных адносін, змены полу і бяздзетнасці. Гамасексуальнасць і трансгендернасць ставяцца ў адзін шэраг з педафіліяй на заканадаўчым узроўні. Міністэрства аховы здароўя змяніла парадак транспераходу, змяніўшы ў профільнай камісіі сексолага чамусьці на псіхіятра-нарколага. Камісіі па пераходзе падчас паседжання часта задавалі пытанні ўвогуле не звязаныя з медычнымі крытэрыямі і адмаўлялі ў выніку. Пераслед і ціск з боку сілавых структур. Праводзіліся рэгулярныя рэйды на закрытыя ЛГБТК+ мерапрыемствы з затрыманнямі, праверкай тэлефонаў і допытамі. Фіксаваліся выпадкі пераследу праз знаёмствы ў дадатках для знаёмстваў, то бок тыя самыя падстаўныя сустрэчы, калі чалавек праходзіць на спатканне, а там яго спаткае таварыш маёр. Сілавікі таксама аказвалі ціск на сваякоў выехаўшых ЛГБТК+ людзей, калі гэтыя сваякі заставаліся ў краіне. Адбываліся допыты, пагрозы крымінальнымі пераследамі і спробы прымусіць людзей супрацоўнічаць з органамі, но гэта для нас ужо пэўна не навіна. Што тычыцца інфармацыйнай дыскрымінацыі, то дзяржаўныя СМІ сістэматычна прадстаўлялі ЛГБТК+ людзей як пагрозу традыцыйным каштоўнасцям, чыноўнікі і праўладныя дзеячы рабілі публічныя гамафобныя і трансфобныя заявы, медыа, якія падтрымліваюць ЛГБТК+ людзей і розныя рэсурсы прызнаваліся экстрэмісцкімі, таксама не палепшылася сітуацыя з дыскрымінацыяй у месцах пазбаўлення волі. ЛГБТК+ зняволеных часта аднасілі да катэгорыі так званага нізкага статусу, яны сутыкаліся з ізаляцыяй, прыніжаннямі, пагрозамі і гвалтам. Скаргі на дыскрымінацыю і жорсткае абыходжанне звычайна адміністрацыяй ігнараваліся. Калі вядзецца пра сацыяльную дыскрымінацыю, то відавочна павялічылася стыгматызацыя ЛГБТК+ людзей у грамадстве, і вялікая частка людзей была вымушаная эміграваць праз пагрозы і пераслед. Вось у такіх умовах жыве ЛГБТК+ супольнасць у Беларусі. Аднак не ўсё так безнадзейна, калі нават у такіх умовах ёсць людзі і арганізацыі, якія могуць дапамагчы. Я паразмаўляла з дырэктаркай арганізацыі ТГ-хаус Алісай Сармант аб тым, як арганізацыя працуе, у якіх сітуацыях яны могуць дапамагчы і як вось
у такіх сучасных умовах можна паклапасіцца пра сябе. Усім прывітання, мяне зовут Аліса Сармант, я дырэктарка арганізацыі ТГ Хаус. Наша арганізацыя была створана ў 2019 годзе. Спачатку гэта была арганізацыя, трансарганізацыя для падтрымкі трансгендэрных асобаў у Беларусі. Мы працавалі толькі для супольнасці, рабілі ўсё, што магчыма у наших кампетэнцыях, в опыце. Напрыклад, арганізавалі праграмы падтрымкі для трансасобаў, калі быў ковід. Таксама медыцынская падтрымка была, гуманітарная больш дзейнасць правадзілася ў той час, гэта быў 20-21 год. Але з часам рэпрэсіі ўзмацніліся ў Беларусі, яны ўжо закраналі ўсю ЛГБТ-супольнасць. Не так шмат арганізацый ўжо засталося квір, таму што з рэпрэсіяў шмат арганізацый было ліквідавана. Да нас пачалі пісаць шмат квір-асобаў, таму што фактычна у них не было магчымасці да каго звяртацца. Вось у 23 годзе ўжо вырашылі, што ёсць патрэба, ёсць запыт ад супольнасці, каб працаваць для ўсіх. Канешне, гэта мы разумелі, што гэта цяжка, але ўсё ж такі пачалі гэтую працу. У першую чаргу гэта краналася нейкай псіхалагічнай дапамогі, эвакуацыі, юрыдычнай кансультацыі. Калі там для чалавека прыходзілі сілавікі, там нейкія былі праблемы з транспераходам, напрыклад, таксама дапамагалі юрыдычна. І зараз дапамагаем усю гэту дзейнасць ажыццяўляем і зараз. Адзначу, што транслюдзі па-ранейшаму застаюцца ў цэнтры нашай працы. Фактычны галоўны фокус, канешне, на трансгендэрных персон. Гэта ў першую чаргу. Але калі ёсць магчымасці, ёсць рэсурс, то тады, канешне, мы заўсёды рады дапамагчы ўсім, хто звяртаецца да нас, усім ЛГБТК+ людзям. Таксама я запытваюся ў Алісы, наколькі складаней стала працаваць, калі ТГ Хаус таксама апынуўся ў эміграцыі, а асноўная мэтавая аўдыторыя засталася ўнутры краіны. Калі ёсць актыў у Беларусі, ёсць валантэры, магчымасць дапамагаць на месцу, канешне, гэта лягчэй рабіць, таму што вось ёсць разуменне на месцу, што адбываецца, можна прыйсці асабіста да чалавека, і сам чалавек можа асабіста прыйсці да нас. То кранаецца ввогуле каманды, напрыклад, што і калі людзі з'язджаюць у эміграцыю, паўстаюць іншыя пытанні, каб там існаваць, напрыклад, там плаціць за ўсё, за кватэру. Асобе трэба мець працу, мець нейкую сталую працу, даход, каб сябе забяспечваць. Акрамя таго, Аліса кажа, што ўласна ЛГБТК+ людзі з Беларусі часта баяцца звярнуцца ў грамадскія арганізацыі праз экстрэмісцкі статус гэтых арганізацый. Але, нягледзячы нават усе перашкоды і рызыкі, людзі часта звяртаюцца ў ТГ Хаус. Вельмі шмат, гэта зараз рэкордныя лічбы людзей, якія звяртаюцца па псіхалагічную дапамогу, інфармацыйную, нейкую юрыдычную таксама і рэлакацыю. На першым месцы, канешне, зараз гэта псіхалагічная дапамога. Гэта больш за ўсё запытаў. Канешне, вось рэпрэсіі зараз узмацніліся. Да людзей там вызываюць, людзі таксама там губляюць працу, не маюць сродкаў для існавання. Але, на жаль, гэта таксама вельмі цяжка дапамагчы, таму што і небяспечна фінансавыя аперацыі праводзіць у Беларусі, да і ўвогуле заўсёды вельмі абмежаваны рэсурс на гэты від дапамогі. Фармальнай падставай для таго, каб рэпрэсаваць ЛГБТК+ людзей, акурат могуць быць вось гэтыя ўсе законы пра прапаганду ЛГБТ. І вось гэта ЛГБТ-прапаганда, так званая, спецыяльна робіцца гэты вось артыкул адміністрацыйнага кодексу максімальна размытым, каб на практыцы прымяняць яго як заўгодна. Фактычна пад пагрозай можа апынуцца людзі за публікацыю паста ці сторыс у Інстаграм, там вясёлкага значка нейкага. Да нават за фотаздымак там у сваёй соцсеткі. Класічна гэта падпіска нейкая на квір-рэсурсы, там на наш рэсурс ці там іншыя, якія там прызнаны ў Беларусі экстрэмісткімі. За нават апошнія 2 месяцы ўжо некалькі людзей пісалі да нас, што іх выклікалі на допросы, пыталі ў них увогуле пра ЛГБТ-супольнасць, пра актывістак, якія ўдзельнічаюць, што яны ведаюць, пра нейкія актыўнасці яшчэ офлайн, пра нейкія вечарыны, якія праводзяцца ў Беларусі. То есть бачна, што ўжо нават зараз праводзіцца такая прафілактычная праца з боку сілавікоў, каб, па-першае, папярэдзіць тых, хто застаўся, каб яны не вылазілі, нічым не займаліся, і па-другое, каб ведаць пра тых, якіх у них няма інфармацыі, каб таксама трымаць пад кантролем. Нават калі казаць пра прычыны ўводу такіх законаў, каб узмацніць таксама атмасферу страху і зрабіць людзей больш ізаляванымі, каб людзі баяліся знаходзіць сяброў, мець зносіны нейкія, там выдалялі свае соцсеткі, адмаўляліся звяртацца да арганізацый, хавалі сваю ідэнтычнасць, не казалі аб гэтым нікаму і адмаўляліся ад яе. Акрамя таго, Аліса заўважае, што не варта думаць, быццам новае рэпрэсіўнае заканадаўства закране выключна ЛГБТК+ людзей. Калі законы напісаныя так размыта, любы чалавек, які проста запосціў нейкі мем у Інстаграм ці выклаў нейкі здымак, які сілавікам паказаўся
якім не такім і прапагандуючым штосьці, можа апынуцца пад пагрозай. Ну тут важна не ўпадаць у крайнасці, але базавая лічбавая бяспека сёння сапраўды неабходная. Фота пачысціць архівы кэшу і тэлеграмы і інстаграме і ў галерэі сваёй там у тэлефоне таксама было карысна бы. Калі гэтыя фоты важныя для чалавека, канешне, можна дзесьці там захаваць, каб гэта, але было цяжка знайсці. Па-другое, трэба праверыць, канешне, падпіскі, вось нейкія там лайкі свае, якія ставілі вось людзі там, каб не было там падпісак на так званыя экстрэмісцкія рэсурсы, там фарміраванні. Усё можна чытаць без падпісак. Калі браць аккаунт, то трэба мець двухфактарную ідэнтыфікацыю. І, канешне ж, на самім тэлефоне выкарыстоўваць пароль. І яшчэ важна, што вельмі папулярна становяцца падстаўныя спатканні, калі чалавек заходзіць у нейкі сервіс знаёмстваў, там, напрыклад, калі гэта казаць пра ЛГБТК+ супольнасць, напрыклад, там Hardnet, там і шмат там ўжо сядзіць сілавікоў, якія шукаюць квір-асобаў, знаёмяцца пад відам, што яны таксама шукаюць нейкую пару, прыходзяць на спатканне і паказваюць сваё там пасведчанне, там міліцэйскае ці якое яшчэ-небудзь. Іх мэта завербаваць чалавека, каб ён працаваў на сілавікоў, на міліцыю, перадаваў нейкую інфармацыю пра іншых, пра сустрэчы. Іх мэта не затрымаць, не пасадзіць, а выкарыстоўваць чалавека далей, каб ён там збіраў нейкую інфармацыю, пісаў арганізацыі. Таксама гэта памятаць, таму што вельмі асцярожнымі трэба быць пры новых знаёмствах. Максімальна там глядзець, пытаць чалавека пра Інстаграм, пра нейкія соцсеткі, калі створаны быў гэтыя соцсеткі, там Інстаграм, Фейсбук. Канешне, если там няма фотаў, аккаунт створаны толькі і фота вельмі падобныя на фейкавы, канешне, трэба лепей не хадзіць на такое спатканне з такім чалавекам, у якога вельмі дзіўныя аккаунты ў соцсетках. А што рабіць, калі вы ўсё ж трапілі ў пастку сілавікоў і вас намагаюцца завербаваць? Проста сказаць, што можна адмовіцца, але калі ўжо ситуация становится вельмі жорсткай, можна нават, ёсць такія выпадкі, просто згадзіцца, але не ісці на супрацу нейкую, не просто або там перадаваць нейкую фейкавую інфармацыю. То есть калі ўсё сур'ёзна, то ўжо думаць нават такія меры, як рэлакацыя. Калі гэта ўжо адбылося, канешне, трэба звярнуцца да кампетэнтных арганізацый праваабарончых. Не буду зараз казаць якіх, але гэта ўсе вядомыя арганізацыі. Можна нават да нашых напісаць, мы там ўжо сарыентуем. Калі чалавек баіцца казаць пра абарончыя арганізацыі, то трэба блізкім сказаць пра гэта, не ведаю, лепшаму сябру, сяброўцы, каб хтосьці ведаў, што вось такая сітуацыя адбылася. І зноў пра пытанне бяспекі. У Беларусі, на дзіва, ўсё яшчэ ёсць некаторыя зарэгістраваныя грамадскія арганізацыі, якія нават працягваюць сваю дзейнасць. Прынамсі, я ведаю 2, якія звязаныя з працай па прафілактыцы розных захворванняў, у тым ліку такіх, якія перадаюцца палавым шляхам. Напрыклад, мае сябры ў Беларусі не спяшаюцца звяртацца ў такія арганізацыі, а тым больш ісці на нейкія іх імпрэзы. І я запытваюся ў Алісы яе меркаванне наконт такіх арганізацый. Калі казаць асабіста, то я бы, канешне, і не, таму што сапраўды гэта. Але я разумею, чаму гэты страх ёсць у людзей і чаму лепей не ўдзельнічаць у гэтым. І атмасфера ў цэлым Беларусі сёння такая, што людзі баяцца практычна любых арганізацыяў, таму што зараз, калі арганізацыя зарэгістравана, то мець рэгістрацыю афіцыйнай арганізацыі, якая неяк звязана з ЛГБТ-супольнасцю, нават не косвенна, калі там нават дзейнічаюць у мерапрыемствах людзі, то, канешне, шанец, што яна там супрацоўнічае з дзяржаўнымі сілавымі органамі вельмі вялікая, таму што атрымаць рэгістрацыю зараз гэта немагчыма ўвогуле, толькі ліквідуюць арганізацыі, новыя не з'яўляюцца. Але ўсё ж такі я думаю, што і важна не сыходзіць у канспіралогію нейкую. Тут не ўсе арганізацыі супрацоўнічаюць з сілавікамі так вельмі адкрыта. Многія працягваюць нейкую важную і шчырую працу рабіць, якая таксама патрэбна. Калі чалавек хоча ўжо ўдзельніць і ці там патрабуе нейкую дапамогу, таму што гэта арганізацыі таксама аказваюць дапамогу, якая важная, то лепей, канешне, пайсці, калі касаецца пытанняў жыцця, прафілактыкі ВІЧ, напрыклад, іншых захворванняў, канешне, Аліса раіць у любым выпадку, калі вы ўсё ж звярнуліся ў такую арганізацыю, не раскрываць свае сапраўдныя дадзеныя. Імя і прозвішча лепей не казаць, лепей не расказваць пра сваю ідэнтычнасць. І ў прынцыпе, калі ў вас ёсць якія-кольвек сумневы, што вы, можа быць, апынуліся ў нейкай небяспечнай сітуацыі, вы заўсёды можаце напісаць у ТГ Хаус. ТГ Хаус ёсць ва ўсіх соцсетках. Арганізацыя прадастаўляе юрыдычныя і псіхалагічныя кансультацыі. Таксама вы можаце звярнуцца туды па пытаннях бяспекі, супрацоўнікі-супрацоўніцы ТГ Хаусу
адразу могуць накіраваць у нейкую іншую профільную арганізацыю, калі у вас будзе нейкі спецыфічны запыт. Звяртацца могуць як ЛГБТК плюс людзі з Беларусі, так і тыя, хто жывуць у эміграцыі. Толькі не забывайцеся пасля ўсе ўведамленні ў сябе выдаляць. Ну і, канешне, трэба ўсё ж такі клапаціцца псіхалагічнае здароўе, не баяцца звяртацца па псіхалагічную дапамогу, і да нашай арганізацыі неяк таксама паможам псіхолагам. Вось акурат пра практычныя парады, што трэба рабіць, каб не ехаць глуздам у такіх умовах, я пагаварыла з псіхалагіняй Тацянай. Забяспечваць сабе бяспеку, наколькі гэта магчыма, гэта першае, самае важнае. Другое, шукаць сваіх, шукаць людзей, якія разумеюць. Таксама вывучаць інфармацыю пра сябе, пра сваю сексуальнасць, пра тое, які з гісторый іншых людзей, як яны шукалі путь да сабе, як яны раскрываліся, як яны рэалізоўваліся, у чым яны маглі рэалізавацца. Збірацца з сваімі сябрамі, з людзьмі, якія ставяцца да табе добра, і бяспечныя прасторы праяўляць сабе так, як хочацца, так, як і не можаш у іншых месцах. Шукаць падтрымку. Ісці да псіхіятра, калі вы адчуваеце, што ваш стан вельмі дрэнны, што вы доўга, больш чым 2 тыдні не можаце рабіць тое, што звычайна маглі рабіць, што вам не прыносіць радасць тое, што раньше прыносіла. Калі вельмі вялікая трывога, і гэта ўплывае на ўсе сферы жыцця. Калі у вас ёсць румінацыі, такія думкі, якія пра адну і тую ж тэму, і яны ўвесь час круцяцца ў галаве, і гэта вельмі дрэнна ўплывае на ваш настрой. Калі у вас ёсць суіцыдальныя думкі, абавязкова трэба звярнуцца да блізкіх, даць ім знаць, што такія думкі ёсць, абраціцца да псіхіятра. Гэта можа вельмі дапамагчы. І наколькі я ведаю, гэта таксама большая праблема для людзей ЛГБТК, таму што яны адчуваюць сябе небяспечна звяртацца да псіхіятраў, напрыклад, і за любой іншай медыцынскай дапамогай. Я так бачу, што псіхіятры і псіхолагі, яны такія спецыялісты, якія прафесійна павінны быць талерантнымі да ўсіх. Калі чалавек звярнецца да псіхіятра з праблемай, што ў мяне ёсць суіцыдальныя думкі, ён павінен дапамагчы. Ён не будзе стыгматызаваць таксама, да, і задаваць якісь каверзныя вопросы, стыдзіць. Я вельмі на гэта спадзяюся. У любым выпадку вам не абавязкова расказваць псіхіятру пра сваю ідэнтычнасць, таму што пратаколы лячэння дэпрэсіўнага ці трывожнага расстройства ад вашай ідэнтычнасці практычна не залежыць. Вось калі псіхіятр або любы іншы лекар ці лекарка задае вам пытанні пра вашае асабістае жыццё, калі вам некамфортна ад такой размовы і ўвогуле не падабаецца вайб у кабінеце, вы смела можаце сысці. Дарэчы, калі дазваляюць фінансавыя сродкі, вы можаце звярнуцца да лекара-псіхатэрапеўта ў прыватныя медычныя цэнтры. Яны таксама паставяць дыягназ, прызначаць лекі, але ў дзяржавы не будзе прамога доступу да вашай медычнай інфармацыі. Яны таксама паставяць дыягназ, прызначаць лекі, але ў дзяржавы не будзе прамога доступу да вашай медычнай інфармацыі. Акрамя таго, Тацяна паўтарае, што важна не закрывацца ў сабе, а шукаць вонкавую падтрымку, кола знаёмых, сяброў, сябровак, з якімі вам будзе камфортна. Таксама у нас ёсць вось у суполках, якія падтрымліваюць ЛГБТК, ёсць онлайн-мерапрыемствы. У ТГ-хаус ёсць трэнінгі, сустрэчы, падтрымкі. Гэта такія месцы, куды людзі прыходзяць, каб адчуць пачуццё супольнасці, пачуццё бяспекі, пагутарыць з кімсьці. І я бачу, што адразу гэта адні і тыя ж людзі. Яны вельмі удзячныя, вельмі для іх гэта ценна, што ёсць такія месцы. Ну вось, калі ёсць магчымасць сустрэцца з сябрамі дзесьці ў бяспечным месцы і там рабіць якіясь імпрэзы, добра было б, калі б гэта можна было рабіць рэгулярна. І ўвогуле Тацяна кажа, што важна нагадваць самім сабе: з намі ўсё нармальна. Ненармальныя тыя абставіны і тое асяроддзе, дзе мы ўсе знаходзімся. Ненармальна стыгматызаваць, дыскрымінаваць, кпіць з людзей праз тое, якія яны ёсць. І калі мы знаходзімся ў такім асяроддзі, абсалютна заканамерна, што мы будзем час ад часу адчуваць смутак, злосць, адчай, трывогу. Дарэчы, наконт трывогі. Калі яе ўзровень падвышаецца і эмоцыі накрываюць з галавой, каб трошкі заспакоіцца, Тацяна раіць рабіць наступнае. Калі вам вельмі страшна і трывожна, спрабуйце назваць 5 рэчаў, якія вы бачыце, 4 рэчы, якія адчуваеце навобмацак, 3, якія чуеце,
Гэта такая тэхніка, якая дапамагае вярнуцца ў адчуванне тут і цяпер. Таксама я прапаную вам такі эксперымент. Спрабуйце весці дзённік добрых і прыемных рэчаў. Гэта калі вы кожны дзень запісваеце хаця б 3 маленькія моманты, якія прынеслі вам палёгку, радасць або спакой. Гэта дапамагае мозгу заўважаць не толькі небяспеку, не толькі штосьці цяжкае і непрыемнае, але і падтрымку жыцця. Таксама класная тэхніка практыкі падзякі. Калі вы кожны вечар успамінаеце, за што сёння можна сказаць дзякуй сабе, іншым людзям, або проста дню, нават за нешта вельмі маленькае. Калі вы адчуваеце ізаляцыю, напішыце хаця б аднаму чалавеку, якому давяраеце. Не абавязкова распавядаць шмат чаго, проста дастаткова папрасіць, каб можна было пабыць побач у кантакце. Складзіце свой план бяспекі. Напішыце, каму патэлефанаваць у крызіс, дзе можна пабыць у бяспецы, хто можа дапамагчы. Абмяжуйце, калі ласка, навіны і таксічныя каментары. Лепш абмежаваць на якийсь час і даваць псіхікі адпачынак. Дапамагайце сваёй нервовай сістэме праз цела, хадьба, дыханне з доўгімі выдыхамі, расцяжка, сон, ежа, вада. Гэта такія базавыя, але вельмі важныя рэчы, і яны сильна ўплываюць на ваш настрой. Важна памятаць, што асцярожнасць — гэта не слабасць. У бяспечным асяроддзі клапаціцца пра сваю бяспеку — гэта абсалютна нармальна. Шукайце людзей, прасторы, дзе вам бяспечна і прыемна, дзе вы адчуваеце сябе нармальным. І самае галоўнае, калі ласка, не заставайцеся сам-насам са сваім болем. Падтрымка сапраўды можа змяніць вельмі шмат. І яна вельмі важная для кожнага з нас, людзей. Гэта быў першы беларускі гей-падкаст. Зараз вельмі цёмныя, складаныя і жудасныя часы для ЛГБТК плюс супольнасці ў Беларусі, ды ў прынцыпе для ўсіх людзей. Але надзея ёсць, пакуль мы з вамі разам, пакуль мы падтрымліваем адно аднаго і пакуль застаемся на сувязі. Дзякуй за праслухоўванне. Пачуемся.